Кніга Йова, раздзел 13. Вось усё гэта бачыла маё вока і чула маё вуха, і зразумеў я ўсё. Паводле вашага ведання і я ведаю, не ніжэйшы я за вас. Але ж, аднак, я буду прамаўляць да ўсемагутнага і прагну я паразважаць з Богам. А вас буду выкрываць як завадатараў хлусні, вас усіх як марных лекараў. Хоць бы вы памаўчалі, каб было гэта вам залічана за мудрасць. Дык паслухайце скаргу маю і зважце на намаганні маіх вуснаў. Няўжо дзеля Бога вы гаворыце няпраўду і дзеля Яго прамаўляеце хітрыя словы? Няўжо вы запабягаеце перад ім і спрабуеце замест Бога выступаць у судзе? Ці добра, калі ён вас адкіне? Ці пакпіце вы з яго, як кпяць з чалавека? Ён вас будзе выкрываць, калі будзеце патаемна глядзець на аблічча. Няўжо веліш яго не ўсхвалюе вас, і павага да яго не агорне вас? Меркаванні вашы – гэта выслоўі з попелу, браня ваша – браня гліняная. Памаўчыце крыху, каб я гаварыў, і хай што колечы на мяне прыйдзе. Навошта мне кусаць цела сваё зубамі сваімі і душу сваю трымаць рукамі сваімі? Нават калі ён заб'е мяне, я буду ўскладаць надзею на яго. Аднак жа сцверджу перад абліччам яго шляхі мае. І гэта будзе збаўленне маё, бо ніводзін бязбожнік не з'явіцца перад абліччам яго. Слухайце словы мае і ўспрымайце вушамі сваімі тлумачэнні маё. Вось наладзіў я суд, ведаю, што мяне знойдуць справядлівым. Хто ёсць, хто б паспрачаўся са мной, тады я замаўчу і скончу жыццё. Дзвюх толькі рэчаў не рабі мне, і тады я не буду хавацца ад твайго аблічча. Прымі руку сваю далей ад мяне, і жах твой хай мяне не палохае. Пакліч мяне, і я адкажу табе, або я буду гаварыць, а ты мне адкажаш. Якія правіннасці і грахі я маю? Пакажы мне мае ліхадзействы і злачынствы. Чаму ты хаваеш сваё аблічча і лічыш мяне ворагам сваім? Ты сурова абыходзішся з лістком, што сарваны ветрам, і пераследуеш сухую саломінку, бо ты пішаш на мяне ўсякія горычы і хочаш апанаваць мяне грахамі маладосці маёй. Ты закаваў у кайданы ногі мае і пільна сочыш за ўсімі сцежкамі маімі і прыглядаешся да слядоў ног маіх. І я спарахнею, як бурдзюк, і як адзенне, што паточана моллю.